І яшчэ, гэты год для Цэнтральнай бібліятэкі імя Янкі Купалы юбілейны. Сёлета калектыў адзначае сваё 75-годдзе. Асноўныя святочныя мерапрыемствы пройдуць 19 і 20 верасня падчас міжнароднай канферэнцыі «Бібліятэка больш, чым заўжды». Пра традыцыі установы, што аб'ядноўваюць наведвальнікаў больш за 7 дзясяткаў гадоў, міжнародныя праекты, а таксама ўдзел бібліятэкі ў мерапрыемствах летняга музычна-турыстычнага сезона у наступнай размове. Алена Івановна, вітаем вас. Нядаўна адбыліся ўрачыстасці з нагоды 75-годдзя Цэнтральнай бібліятэкі імя Янкі Купалы. Да вас праходзяць цэлымі сем'ямі, нават з маленькімі, хто не ўмее чытаць. А як вы заахвочваеце наведвальнікаў розных узростаў? Для гэтага у Цэнтральнай бібліятэцы імя Янкі Купалы працуе для такіх малечаў пальчыкавы тэатр, у якім у ігравой такой форме мы знаёмім маленькіх нашых чытачоў з першымі кніжкамі. Безумоўна, дзеткі прыходзяць сваімі матулямі, татулямі, з дзедам, з бабкай, і гэта ўжо такое сямейнае кола Цэнтральнай бібліятэкі, якое вельмі падабаецца нашым чытачам. Ці ёсць свае прыхільнікі тэатра паэзіі, які працуе на базе установы? Гэта адзін з нашых самых сталых, можна сказаць, праектаў. Ён быў задуманы сумесна з мінскім гарадскім аддзяленнем Саюза пісьменнікаў яшчэ ў 2016 годзе. У яго ёсць свае прыхільнікі. Мы прадстаўляем нашым чытачам, гледачам тэатра разнастайныя спектаклі, паэтычныя спектаклі. І дзякуем за гэта нашым партнёру Саюзу пісьменнікаў Беларусі і дырэктару тэатра, старшыні мінскага гарадскога аддзялення Саюзу пісьменнікаў Пазнякову Міхасю Павловичу. Увогуле, як развіваецца супрацоўніцтва бібліятэкі з беларускімі установамі культуры? Мы ладзім некалькі цудоўных праектаў, адзін з якіх тэатр і кніга адкрываем новыя магчымасці, сумесны з нашым беларускім тэатрам юнага гледача. Не магу не адзначыць нашы вучылішчы музычныя, мастацкія. Гэта акадэмія мастацтва, акадэмія музыкі, наша альма-матэр Беларускі дзяржаўны універсітэт культуры і мастацтваў. І іх дапамога ў правядзенні нашых мерапрыемстваў, яна вельмі значная. Ведаю таксама, што бібліятэка мае і вельмі моцныя міжнародныя сувязі. Шмат у гэтым накірунку. Нам дапамагае расійскі цэнтр культуры і навукі ў Мінску. Дзякуючы яму мы пазнаёміліся з такім важным для нас партнёрам, як Санкт-Петербургскі дзяржаўны універсітэт. Мы маем гонар удзельнічаць у сумесным з імі конкурсе «Літаратурная судьба Беларусі і Расіі ад дыалога к паніманню». Сэнс гэтага конкурсу ў тым, што дзеці з Расіі пішуць эсэ пра нашага беларускага аўтара, а беларускія дзеці пра расійскага. Нягледзячы на тое, што юбілей адбыўся ўлетку, але ж асноўныя мерапрыемствы вы запланавалі на восень. 26-27 верасня мы чакаем у сябе сяброў, нашых партнёраў на традыцыйную міжнародную канферэнцыю «Бібліятэка больш, чым заўсёды», якая будзе прысвечана менавіта юбілею Цэнтральнай бібліятэкі. 26-го адбудуцца прафесійныя сустрэчы і прафесійныя даклады, а 27-го мы спадзяёмся, што у нас адбудзецца такая цудоўная святочная імпрэза, якую мы назвалі «Купалаўка збірае сяброў». Алена Івановна, дзякую вам за сустрэчу і віншуем у вашай асобе ўвесь калектыў Цэнтральнай бібліятэкі імя Янкі Купалы з юбілеем.